U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. На високім посаді убачив я пана, якого прославляють усі аньоли, у один голос співаючи: «Вось той, хто володарить навеки». Гэтымі словамі розпочинаємо сьогоднішню літургію Святої Мши. Молимся у інтенції за святой памяти Крыстыну Вишневскую. Это святая інтенція, святая Мша от ружи живого ружанца. Але так само молимся і за помірових членків 13-ї ружи живого ружанца. Стоячи перед паном, узбудзім у сабе шчыры жаль за ўсё наши правіны, слабасці, недахопы, усё то, з чым пакліканыя змагацца, каб менавіта маючы гэтую дапамогу Божую, карыстаючыся з той ласкі, якую сёння мы прымаем падчас гэтай святой Еўхарыстыі, чынілі пакуту. Пане, Ты посланы оздоровить скрушеных сердцем, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Христо, Ты пришел покликать грешников, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Пане, Ты сядишь праворуч Отца, каб заступаться за нас, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Молимся. Усемогутный Боже, зайцовскою добрынёю выслухай молитвы Твоего народа, да поможи ему зразумець, што трэба рабіць, і дай сил до выканання познаных обов'язков праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Пачатак паслання да габрэяў. Шмат разоў і па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына.
якога устанавіў спадкаемцам усяго, праз якога і стварыў сусвет. Ён, будучы адлюстраваннем ягоннай славы і вобразам ягоннай сутнасці і падтрымліваючы ўсё слова моцы сваёй, здзейсніў ачышчэнне ад грахоў. Сеў праваруч велічы на вышынях і стаў настолькі вышэйшым за анёлаў, наколькі больш слаўнае, чым яны, атрымаў у спадчыну імя. Бо калі і каму з анёлаў ён сказаў: «Ты сын мой, я сёння нарадзіў цябе», і яшчэ: «Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам». Калі ж зноў увядзе першароднага ў свет, скажа: «Няхай паклоняцца яму усе анёлы Божыя». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Прославляйте Пана, усе Яго анёлы. Прославляйте Пана, всі Його аньоли. Пан володарець, нехай радується земля, нехай веселяться шматлікія виспи. Справедливость и право, основа ягонного трону. Прославляйте Пана, всі Його аньоли. Небесы обвещают Его справедливость, и усе народы бачать Ягонную славу. Поклонитесь Ему, усе боги. Прославляйте Пана, всі Його аньоли. О Ты, Пане найвышейший на усей землі, вельми узвеличены над усіми богами. Прославляйте Пана, всі Його аньоли. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наблизилось володарство Божие, кажа Пан. Айтеся и верьте у Евангелия. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тобі, Пані. Пасля таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведваючы Евангелле Божае і кажучы, што настаў час і наблізілася валадарства Божае. Кайцеся і верце ў Евангелле. Праходзячы ж каля Галілейскага мора, убачыў Сымона і Андрэя, брата Сымона, якія закідалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбакамі. І сказаў ім Езус: «Ідзіце за мною, а я зраблю вас рыбакамі людзей». І адразу, пакінуўшы сеткі, яны пайшлі за ім. Адышоўшы крыху далей, ён убачыў Якуба Забэдэевага і Яна, брата ягоннага, якія таксама сядзелі ў чаўне і ладзілі сеткі. І адразу паклікаў іх. І пакінуўшы бацьку свайго Забэдэя ў чаўне з работнікамі, яны пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, мы сёння чуем аб пакліканні апосталаў. Евангелие нам апавядае, але
Напэўна, дакладна ведаем, што ў іншых месцах, у тэкстах іншых евангелістаў мы чуем таксама трошкачкі іншыя абставіны паклікання, што ў некаторых момантах Езус каля гары благаслаўленняў, памятаем, паклікаў, выбраў з гэтага натоўпу людзей, якія прыйшлі сабе 12. Ці тады, як мы не так даўно разважалі, Ян Хрысціцель скажа сваім вучням: «Вось баранак Божий», яны пайшлі за ім. Езус пытаецца: «Чаго шукаеце, дзе жывеш? Хадзіце і паглядзіце», і ўжо засталіся з ім. І здаецца, што так дзіўна, праўда? Ну, бо што евангеліст апісвае гэта пакліканне апосталаў у іншы спосаб. Памятаем таксама, як Пётр быў пакліканы, калі Езус прыйшоў на бераг возера, каб навучаць, але быў так вялікі натоўп, што менавіта папрасіў дазволу у Пятра, каб увайсці ў яго човен і там ужо з гэтага чоўна прапаведаваць, ну, бо, напэўна, было вышэй і бачна было лепей Езуса, але таксама было лепей слухаць. Але Пётр у гэты момант там таксама чысціў сеткі. І таксама потым Езус кажа: «Пайдзі за мною». Пётр, памятаем, скажа: «Я не варты, я грэшнік». Калі так я сам, памятаю, разважаў на гэты конт, ну, бо так яно выглядае цікава, ну, бо нібы это ж быў нейкі, здаецца нам, адзін момант, калі Езус паклікаў апосталаў. А выглядае праўдападобна, што ўсё ж такі Езус склікаў гэтых сваіх вучняў не адзін раз. Не адзін раз. Калі мы спытаемся, быць можа, у тых, хто пайшоў за голасам паклікання, ці гэта святарскага, законнага, то, можа, не аднойчы нам які-небудзь святар чи сястра законная скажа, што, быць можа, не аднойчы, можа, нават змагаўся чалавек з гэтым голасам, не адразу хацеў, можа, баючыся, што гэта ўсё ж не пакліканне, быць можа, уцякаючы ад гэтага паклікання. А што казаць, нават быццё жонкай ці мужам, сямейнае пакліканне, як мы таксама часамі шукаем, уцякаем, альбо наадварот не слухаем таго, што Езус кажа. І гэта пакліканне, здаецца, што Бог панаўляе перад нашым выбарам, першым важным крокам неаднойчы. Ажно мы альбо выберам, альбо ўжо канчаткова адкінем такую магчымасць і прапанову. І ведаеце, калі Бог кажа да нас, бо мы часамі, можа, маем такую горыч у сабе, носім, што мы не чуем Бога, што мы не чуем, як Ён да нас прамаўляе, бо мы молімся, мы кажам, мы ставім, быць можа, пытанні, узносім просьбы, падзякі, нейкія іншыя формы кантакта, прагнення кантактавацца з Богам, прагнення данесці да Яго свой боль чи сваю радасць. І ведаеце, Бог, мы ведаем гэта таксама, што Ён заўсёды чуе і заўсёды адказвае. Але ведаеце, Бог адказвае заўсёды да нас сапраўдных. Ён не бачыць мае маскі, Ён не бачыць усе мае сітуацыі, можа сказаць так, не ведаю, чи гэта будзе добра сказана, не то, што можа не бачыць мае раны, але Ён не прамаўляе да мяне праз мае раны. Ён прамаўляе да мяне сапраўднага, такім, якім на сам ёсць, якім Ён мяне стварыў. І то, што мы не чуем, вельмі часта гэты голас Бога у сабе, то вельмі часта гэта толькі з той прычыны, што мы ніколі яшчэ не дазволілі сабе самым быць сапраўдным у штодзённасці. Што мы жывем вельмі часта не такімі, якімі ёсць. Што мы вельмі часта ходзім у сваіх масках, што, быць можа, надзеўшы гэтыя вобразы сябе самога, якія з'яўляюцца і лжывыя, часта таксама, на жаль, вельмі дэманічныя. І тады так адбываецца, што Бог прамаўляе да мне сапраўднага, а сапраўдны я, ён так дзесьці глыбока сядзець ува мне, што яго трэба знайсці. Гэта пошук. Гэта ёсць ось менавіта наша духоўнае станаўленне, наша духоўнае жыццё. Пошук самога сябе, такога, якое есть.
таким, як Бог мяне стварыў. І то, што мы сёння чуем пра пакліканне апосталаў, пра пакліканне найбліжшага грона вучняў пана Езуса, і што яны апісваюцца кожным, як ужо паўтару яшчэ раз, кожным евангелістам трошачкі інакш, быць можа, гэта менавіта гэты заклік быў да мяне, да гэтага Пятра, да гэтага Якуба, да гэтага Яна, сапраўднага, да іх сапраўднага сэрца. І, быць можа, яны, вядома, пашоўшы, але потым яшчэ думалі, а варта? А ці можа, гэта ж усё ж такі глыпота? Што ж мы пойдзем? Што ж мы пойдзем за ім, хоць он нібы і такі прывабны, але мы цяпер маем усё, маем лодку, маем човен, маем сеці, мы утрымліваемся, гэта не былі юнакі пасля школы, праўда? Это былі людзі уже, скажем, дарослыя. Яны ўжо неяк зарганізавалі свой быт, мелі свае, быць можа, ўжо там дамы, як Пётр, то і жонку, напэўна, меў, бо цешча была, ну то і жонка павінна была быць. Ужо былі ў нейкім сэнсе паўладкаваныя ў жыцці. І пан Езус, быць можа, не аднойчы казаў, пайшлі. І ішлі, а потым, быць можа, зноў сумненне, можа, зноў вярталіся да сваёй працы, да сваёй штодзённасці. І так ажно, можа быць, у нейкім поўным моманце што-то не здарылася, што, канфрантуючыся за словам Езуса Хрыста, яны ж усё-такі убачылі сябе сапраўдных. Толькі ў сустрэчы з Езусам яны маглі забачыць сябе сапраўднымі, такімі, якімі яны ёсць. Толькі тады яны маглі пачуць гэты голас, не толькі фізычны, які гучаў у іх вушах, ну, бо Езус быў целаўлёным, быў, праўда, таксама сапраўдны чалавек, ён прыйшоў, стаў перад імі і прамаўляў. Але гэты голас ён павінен быў прамовіць дзесь глыбей. І сатана ён прамаўляе праз нашы раны, праз нашы вобразы здэфармаваныя мяне самога чы Бога. І, на жаль, сёння яму гэта добра ўдаецца. Бо калі ён пераконвае нас зрабіць грэх, зрабіць тое чи іншае, то значыць, што ён вельмі добра авалодаў веданнем пра мяне самога несапраўднага, параненага, пакалечанага, здэфармаванага. А Бог не прамаўляе праз раны. Ён прамаўляе да свайго стварэння, якое стварыў, і на якога глядзіць з такой прыгажосцю, з такім узрушэннем. Прыпомнілася мне калісьці, як быў у Меджугор'і, як ведаеце, гэта месца аб'яўлення Маці Божай у Босніі, Герцагавіне, на Балканах. І калісьці праходзіў, вядома, шмат розных цяпер там старганаў, склепаў, тых крамаў, што прадаюць, і ружанчыкі, і абразікі, ўсё, што трэба. І ў адным такім краме, такой з шкла зробленага, стаяла фігурка маці Тэрэсы з Калькуты. І яна была прыгожа зроблена з дрэўна, напэўна, з аднаго кавалку. Каштавала яна страшэнныя грошы, не буду нават сколькі казаць. Але, напэўна, артыст, які гэта рабіў, ён быў, насамрэч, таленавіты. І гэта фігурка, яна была, стаіць маці Тэрэса з Калькуты і трымае на руках немаўлятка, дзіця, маленькае. І это вядома, гэта, можа, фотаздымак ёсць менавіта, калі маці Тэрэса з Калькуты. Яна трымае, глядзіць на гэта дзіця і з такім, праўда, такім восхішчэннем, з такім, праўда, тварам на лице, як бы яна бачыць самога Езуса, трымае на руках. І я памятаю, мне яна ўразіла гэта фігура. Ну, толькі як на кошт паглядзеў, яна такая, маці Тэрэса, яна не была вялікая, да? Можа, такая метр 30, метр 50 она была, ну, але кошт быў страшэнна дарагі, і толькі так пастаяў, падзівіўся на гэты вось менавіта ту выяву. Але аб чым мы кажам? Аб тым, што менавіта Бог глядзіць на нас і заўсёды пад вялікім уражаннем. І калі мы здолеем менавіта ўжо ўвайсці ў гэтыя адносіны з ім, то ён дапамагае потым мне глядзець на самога сябе ягоннымі вачыма. І потым мы вельмі ўражаныя тым, якімі сябе бачым, бо бачым такімі, якім бачыць мяне сам Бог. І гэта мяне адбудоўвае, гэта мяне аздараўляе, аднаўляе. І там нараджаецца ўжо прыгожае хрысціянскае жыццё. Там ужо адбудоўваецца мая тоеснасць.
адбудоўваецца маё я, рэальнае, не эгоістычнае, бо гэта таксама праз нашы раны, але такое, якое ёсць. І тады становіцца зразумелымі словы пана Езуса, ягоная навука, наказы любові, памятаеце, а другі падобны наказ любові, Бога бліжняга полюбі так, як самого сябе. Ось тады мы можам бліжняга не любіць эгоістычна, так як у нас, на жаль, гэта больш атрымліваецца, бо самі сябе любім эгоістычна. Але распачынаем любіць Бога сапраўднай любоўю і любіць другого чалавека сапраўднай любоўю, бо такой сапраўднай любоўю люблю самога сябе, бо ведаю, якой любоўю любіць мяне сам Бог. Таму хай сённяшні гэты фрагмент Евангелія дапаможа нам, услухоўваючыся ў гэты голас паклікання сваіх вучняў нас да розных місій у нашым жыцці, каб усё ж такі тое, за чым мы пашлі, сталася для нас вялікай радасцю і благаслаўленнем, бо выконваючы то пакліканне, мы выконваемся, мы спаўняемся, рэалізуемся як людзі, і гэта дае нам шчасце. Паміма цяжкасцяў, цярпенняў, але дае шчасце быцця, бо менавіта ў гэтым ёсць сэнс дзіцяці Божага. Амен. Да Бога, які ў кожнай святой імшы звяртаецца да нас са сваім словам, узнясём з даверам нашыя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы навуку Хрыста, ён яднаў усіх людзей у веры і любові, Цябе просім. Молімся за святароў, законнікаў, законніц, каб былі верныя свайму пакліканню і ўзрасталі ў святасці, Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці, Цябе просім. Молімся за тых, хто ў выніку жыццёвых выпрабаванняў адышоў ад веры, каб пачулі ў сваім сэрцы голас міласэрнага Яйца, які кліча іх да навяртання, Цябе просім. Молімся за тых, хто адышоў з гэтага свету, асаблівым чынам за Крыстыну Вішнеўскую, таксама за памерлых членаў 13-й ружы, жывога ружанца, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Марыі Панны, сэрцу якому яны давяралі і таксама праз сэрца якой яны ўзносілі свае малітвы, былі пачутыя, ачышчаныя і прызнаныя годнымі валадарства нябеснага, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб чыстае чытанне Божага Слова спрыяла ўмацаванню нашай веры, надзеі і любові, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай ласкава нашыя малітвы, навучы нас распазнаваць Твае дары ў нашым жыцці праз Хрыста Пана нашага. Показалось небо, ясность не бывала, громада анёлов песню заспевала. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах, Глория, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і усьому костюму святому. Пане наш Боже, няхай будзе Табе даспадобы ахвяры Твайго люду, праз якую ён дасягае свячэння і атрымлівае тое, аб чым шчыра просіць, праз Хрыста Пана нашага. Амен.
Pan z wami. i z duchem Twoim. У гори серце. Uznосим ich do Pana. Падякуємо Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, і калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, яки идет имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерць Твою, Пане Езу, вызнаём Твоё воскрешение. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Крыстыну і памерлых з 13-й ружы. І пра ўсіх Ты ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного дай нам
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Amen. Супокой пагана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословлений і покликаний на вечеру ягонную. Ангельский спев понад землей лунае. Христа роство всем людям обвящае. Побачьте у жолобі дитя, покладена на сено, и он Божий Сын, и
Помолимся. Усемагутны Божа, покорно Тебе просим, каб тыя, каго Ты падмацоўваеш сваім сакраментам, годна Табе служылі і сваім жыццём былі Табе даспадобы праз Хрыста Пана нашага. Amen. Дзякуй за дар супольнай малітвы. Няхай словы сённяшняга Євангелія, пакліканні будуць нам дапамагаць у тым пошуку заўсёды волі Божай, а мы будзем старацца таксама шукаць сябе сапраўднага, каб гэты голас Божы чуць і ім кіравацца ў сваім жыцці. Прыміце Божае благословенства. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святы. Amen. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Паїський звестував Панні Марії, і почень вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiono
i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.